Кніга прарока Езекііля, раздзел 40. У 25-м годзе нашага перасялення, на пачатку года, у 10-й дзень месяца, у 14-м годзе пасля зруйнавання горада, у той самы дзень супачыла рука Господа на мне, і завёў ён мяне сюды. У Божых бачаннях прывёў ён мяне ў зямлю Ізраіля і паставіў мяне на вельмі высокай гары, на якой было штосьці накшталт пабудовы нейкага горада на поўдзень. І завёў ён мяне туды, і вось з'явіўся чалавек, які меў выгляд, як бы ён з медзі. І меў ён у руцэ сваёй вяроўку з ільну, і ў другой руцэ прут вымяральны, а стаяў ён пры браме. І сказаў мне той чалавек: «Сын чалавечы, паглядзі вачамі сваімі і паслухай вушамі сваімі, і сэрцам сваім зважай на ўсё, што я буду табе паказваць. Бо прыведзены ты сюды на тое, каб было табе гэта паказана. Паведамі дому Ізраіля пра ўсё, што ўбачыш». І вось мур звонку вакол дома з усіх яго бакоў, і ў руцэ чалавека вымяральны прут даўжынёй у 6 локцяў, лічачы па локці і адной далоні. І змераў ён шырыню пабудовы адным прутом, і вышыню таксама адным прутом. І прыйшоў ён да брамы, звернутай на ўсход, і ўзышоў на прыступках яе, і змерыў парог брамы адным прутом у шырыню, і пакой адным прутом у даўжыню, і адным прутом у шырыню, і паміж пакояў было 5 локцяў, і парог брамы з боку прысенкаў брамы ўнутры адным прутом. І змерыў ён прысенкі брамы 8 локцяў, і вушак яе 2 локці, а прысенкі брамы былі ўнутры. Затым пакоі брамы ў напрамку ўсходнім, 3 з гэтага боку і 3 з таго боку, і ўсе 3 аднаго памеру, і аднаго памеру вушакі з абодвух бакоў. І змераў шырыню ўваходу праз браму 10 локцяў, і глыбіня брамы 13 локцяў. І перад пакоямі была перагародка ў 1 локаць з аднаго і з другога боку, а пакоі мелі 6 локцяў з аднаго і другога боку. Потым змерыў ён браму ад даху пакоя аж да даху яго з супрацьлеглага боку. Шырыня была 25 локцяў ад дзвярэй да дзвярэй. Змерыў таксама прысенкі 20 локцяў. Навокал брамы быў двор з усіх бакоў. І ад уваходу ў браму аж да прысенкаў брамы ўнутры было 50 локцяў. І вокны з устаўленымі рамамі былі наўкола ў пакоях і пры вушаках з усіх бакоў. Ды таксама былі вокны наўкола прысенкаў унутры, і перад вушакамі былі аздабленні ў выглядзе пальмаў. І завёў ён мяне на знешні панадворак. І вось былі на панадворку пакоі, і падлога, выкладзеная кругом каменем, 30 пакояў было на падлозе кругом. І падлога знаходзілася збоку ад брамы адпаведна да глыбіні брамы. Была гэта ніжняя падлога. І змерыў ён шырыню ад знешняга боку брамы ніжняй аж да пярэдняга боку ўнутранай брамы звонку, 100 локцяў. Таксама браму, якая была звернута на поўнач, на знешні панадворак, ён змераў, як у даўжыню, так і ў шырыню. І мелі яе пакоі 3 локці з аднаго боку і 3 з другога. І яе вушакі і яе прысенкі былі адпаведныя памеру першай брамы. 50 локцяў яе даўжыні і 25 локцяў яе шырыні. І вокны яе прысенкаў разам з аздабленнем у выглядзе пальмаў былі адпаведна памеру брамы, якая была звернута на ўсход. І ўваходам у яе былі 7 прыступак, і ўнутры прысенкі. І насупраць брамы паўночнай была брама ўнутранага панадворка, як пры браме ўсходняй, і ён змерыў ад брамы аж да брамы 100 локцяў. І завёў ён мяне на поўдзень, і вось была там брама, звернутая на поўдзень. І змерыў ён яе вушакі і яе прысенкі паводле папярэдніх памераў. І мела яна прысенкі кругом і вокны, як астатнія вокны. 50 локцяў была яна даўжынёю і 25 шырынёю. І ўваходзілі ў яе па 7 прыступках, і яе прысенкі былі ўнутры. І мела яна пальмы разной работы на вушаках сваіх з абодвух бакоў. І была брама на ўнутраным панадворку, звернутая на поўдзень. І змерыў ён у напрамку паўднёвым ад брамы аж да брамы 100 локцяў. І завёў ён мяне на ўнутраны панадворак пры браме паўднёвай і змерыў браму паводле папярэдніх памераў. Пакоі і вушакі яе і прысенкі яе мелі тыя ж самыя памеры. І мела яна вокны кругом, як і прысенкі.
50 локцяў мела даўжыні і 25 локцяў шырыні. Прысенкі былі вакол даўжынёю ў 50 локцяў і шырынёю ў 5 локцяў. І яе прысенкі былі пры знешнім панадворку, і на яе вушаках былі пальмы, і ўваходзілі ў яе па 8 прыступках. І завёў ён мяне на знешні панадворак на ўсходнім баку, і змераў браму, і мела яна тыя самыя памеры. Яе пакоі і вушакі яе, і прысенкі яе мелі тыя ж самыя памеры. І вокны мела яна гэтак жа, як і прысенкі навокал. У даўжыню мела яна 50 локцяў і ў шырыню 25 локцяў. І прысенкі яе знаходзіліся пры знешнім панадворку. І разной работы пальмы былі на яе вушаках з аднаго і другога боку, і ўваход у яе меў 8 прыступак. І прывёў ён мяне да брамы паўночнай і змераў паводле папярэдніх памераў пакоі яе і прысенкі яе. І мела яна вокны кругом. 50 локцяў была даўжыня яе і 25 локцяў шырыня. І яе прысенкі вялі да знешняга панадворка, і аздабленні ў выглядзе пальмаў былі на яе вушаках з аднаго і другога боку, і ўваход у яе меў 8 прыступак. І была там камора, уваход у якую быў у прысенках брамы. Там будуць мыць ахвяры цэласпалення. І ў прысенках брамы былі 2 сталы з аднаго і 2 сталы з другога боку для забівання на іх ахвяр цэласпалення, і ахвяр за грэх, і ахвяр аднагараджэння. І на знешнім баку прысенкаў пры ўваходзе ў браму паўночную былі 2 сталы. І з другога боку прысенкаў пры браме былі таксама 2 сталы. 4 сталы тут і 4 сталы там па баках брамы. Было 8 сталоў, на якіх будуць забіваць ахвяры. А 4 сталы на ахвяры цэласпалення былі зроблены з 4 вугольных камянёў, даўжынёю ў 1,5 локця і шырынёю ў 1,5 локця, і вышынёю ў 1 локаць. І кругі на шырыню далоні былі прыроблены да сцен памяшкання кругом. На іх будуць класці прылады да забівання ахвяр цэласпаленняў і іншых ахвяр, а на сталы мяса ахвяры. І звонку ўнутранай брамы былі 2 пакоі на ўнутраным панадворку. Адзін быў з боку брамы паўночнай, і пярэдні бок яго накіраваны на поўдзень, і адзін з боку брамы паўднёвай, і пярэдні бок яго накіраваны на поўнач. І сказаў ён мне: гэта пакой, які накіраваны на поўдзень. Ён будзе прызначаны для святароў, якія будуць несці варту пры святыні. А пакой, які накіраваны на поўнач, будзе прызначаны для святароў, якія будуць спаўняць службу пры ахвярніку. Гэта сыны Садока, якія з сыноў Левія маюць права набліжацца да Господа, каб яму служыць. І змераў ён панадворак. Квадрат у 100 локцяў даўжыні і 100 локцяў шырыні. Ахвярнік стаяў перад святыняй. І ўвёў мяне ў прысенкі святыні і змераў вушакі прысенкаў, 5 локцяў з аднаго і 5 локцяў з другога боку. І брама была шырынёю ў 14 локцяў, і бакі брамы мелі 3 локці з аднаго боку і 3 локці з другога. А даўжыня прысенкаў была 20 локцяў і шырыня 12 локцяў. І ўваходзілі ў іх па 10 прыступках, і слупы былі на вушаках, адзін з аднаго, другі ж з другога боку.